Plodem. Niech dobroć Twoja padamy na twarz Tyś miłosierny. Skłonie serce swoje. Przytul strapionych pod skrzydła swoje. O dobry Jezu, Благajmy Ciebie, udziel nam łaski w każdej potrzebie. дай ту нам. Дорогие батьки, просячых росту для ваших дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Яна, касцёл Божы прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój Людям доброй воли, хвалимы Тем, благословимы Тем, любимы Тем, выславямы Тем. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. gładzisz grzechy świata, przykładanie nasze, Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się, Wszechmogący Boże, okaż miłosierdzie swoim wiernym i pomnażę w nich dary swojej łaski, aby pełni wiary, nadziei i miłości zawsze wiernie zachowywali Twoje przykazania.
Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги мудрості Соломона. А проч Тебе няма Бога, який клопотится об усім, тому ты не повинен доказывать, что судишь справедливо. Твоя моц – гэта пачатак справедливости, и Твое панаванне над усім робіць Тебе ласкавым. Ты показываешь могутность, калі не верыць у дасканаласць Твоей моцы, і выкрываеш дзёрзкасць тых, хто яе ўсведамляе. Ты ж, маючы ўладу, у ласкавасці судзіш і вельмі далікатна кіруеш намі. Калі ты пажадаеш, маеш моц. Такімі справамі ты навучыў народ свой, што справядлівы павінен быць ласкавым, і даў сваім сынам добрую надзею на вяртанне пасля грахоў. Гэта Слово Божие. Bogu niech będą dzięki. Panie, Ty jesteś dobry i laskawy. Panie, Ty jesteś dobry i laskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby. Panie, Ty jesteś. Przyjdą wszystkie ludy przez Ciebie stworzone i Tobie, Panie, oddadzą pokłon. Będą sławili Twe imię, bo Ty jesteś wielki i czynisz cuda. Tylko Ty jesteś Bogiem. Panie, Ty jesteś. Ale Ty jesteś, Panie, Bogiem łaski i miłosierdzia. Do gniewu nieskory, łagodny i bardzo wierny. Wejrzyj na mnie i zmiluj się nade mną. Panie, Ty jesteś. А слуги сказали ему: «Хочешь, мы пойдем выпалаць яго?» Але ён сказаў: «Не, каб, выбіраючы каласоўнік, вы не павырывалі разам з ім і пшаніцы. Пакіньце расці разам тое і другое да жніва. І ў час жніва я скажу жняцам: збярыце спачатку каласоўнік і звяжыце яго ў пучкі, каб спаліць, а пшаніцу збярыце ў гумно маё». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Браты і сёстры, перажываем трэцюю нядзелю месяца. Як заўсёды, на гэтую нядзелю падрыхтаваны ліст сінадальнай камісіі. І сёння паслухаем ліст камісіі па пытаннях медыя і сродкаў масавай інфармацыі. Рэалізуючы Христовы місіянерскі наказ, дык ідзіце і навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Касцёл да сканчэння свету нястомна абвяшчае Евангелле. Ён робіць гэта спачатку свайго існавання, выкарыстоўваючы даступныя сродкі і спосабы вусна, а потым пісьмова. Сёння Божае Слова можа перадавацца ўжо не толькі асабіста, але і з дапамогай розных сучасных тэхнічных сродкаў, каб дасягнуць вялікай колькасці людзей незалежна ад часу і месца іх прабывання. У пачатку гісторыі хрысціянства апостол Павел абвяшчаў Евангелле на Арэапагу і ў многіх іншых месцах. Сёння першым сучасным Арэапагам
становіцца свет сродкаў масавай інфармацыі, які яднае чалавецтва і робіць з яго, як гаворыцца, сусветную вёску. Сродкі масавай інфармацыі атрымалі такое значэнне, што для многіх з'яўляюцца галоўнай інфармацыйнай і фармацыйнай прыладай, правадніком і натхненнем у асабістым, сямейным, грамадскім жыцці. Асабліва новыя пакаленні растуць у свеце сфарміраваным медыямі. Навуковыя даследаванні паказваюць, што чалавек звычайна можа засвоіць каля 30% зместу пачутага, а калі у перадачы інфармацыі злучаюцца слова і вобраз, 80% зместу. Гэта сведчыць, што мы, сучасныя сведкі Евангелія, стаім перад новым выклікам. Сёння перадачы чалавечай думкі служаць не толькі прэса, тэатр, фільм і радыё. Да ліку сродкаў камунікацыі далучыліся тэлебачанне, інтэрнэт, а ў апошнія гады лічбавая медыя. Сапраўды дзіўныя тэхнічныя вынаходніцтвы, якімі ганарыцца сучаснае чалавецтва, і якія хоць і з'яўляюцца вынікам намагання чалавечай думкі і працы, аднак на самой справе дар нашага Бога-створцы, ад якога паходзяць усе добрыя справы. Толькі рашучая і салідарная зацікаўленасць новымі сродкамі тэхнік з боку як касцёла, так і дзяржавы і прафесійных колаў паспрыяе таму, каб яны прычыніліся да духоўнага развіцця тых, хто імі карыстаецца. Аднак, калі яны пакінуты без кантролю і пільнага кіраўніцтва, то садзейнічаюць паніжэнню культурнага і маральнага ўзроўню мас. Таму новыя вынаходніцтвы, у тым ліку новыя мас-медыя, прымаюцца і ухваляюцца касцёлам, хоць у іх адрас не бракуе і крытычных заўваг, якія указваюць на амбівалентнасць гэтых сродкаў. Тое, добра ці дрэнна яны будуць выкарыстоўвацца, залежыць ад сфарміраванага сумлення стваральніка, адпраўшчыка і адрасата. Тэхнічныя сродкі, якія даступныя сёння, якія з'яўляюцца, павінны служыць дапамогай у абвяшчэнні Божага Слова. Аднак удзел у сферы сацыяльнай камунікацыі накіраваны не толькі на пашырэнне прапаведавання. Гаворка ідзе пра глыбейшы факт, бо сама евангелізацыя сучаснай культуры ў вялікай меры залежыць ад іх уплыву. Таму недастаткова выкарыстоўваць іх для пашырэння хрысціянскага паслання і вучэння касцёла. Але трэба уключыць само пасланне ў гэтую новую культуру, створаную сучаснымі сродкамі камунікацыі. Сінод Гродзенскай дыяцэзіі рэкамендуе распаўсюджванне каталіцкай прэсы, найперш дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця» у парафіях і заахвочвае духавенства і свецкіх людзей да супрацоўніцтва ў стварэнні гэтай прэсы. Роляй і задачай каталіцкай прэсы, акрамя інфармацыйнай функцыі, з'яўляецца таксама будаўніцтва мясцовай касцёльнай супольнасці і духоўнай фармацыі вернікаў. Прэса распаўсюджвае каштоўнасці, якія паходзяць з Евангелія. Праз абвяшчэнне хрысціянскіх і агульначалавечых каштоўнасцяў яна дапамагае прымаць правільныя жыццёвыя рашэнні. Таксама з гэтай прычыны яна павінна ўспрымацца не як тавар, а як агульнае дабро, якое служыць будаўніцтву парафіяльнай і дыцэзіяльнай супольнасці. Рэкамендуецца распаўсюджванне ў парафіях Гродзенскай дыяцэзіі яе афіцыйнага сайта, даступнага па адрасе grodnensis.by. Сайт з'яўляецца крыніцай інфармацыі аб нашым мясцовым касцёле. Сінод заахвочвае парафіі выдаваць свае бюлетэні, дзе будзе змяшчацца інфармацыя пра парафіяльныя падзеі ці пра жыццё мясцовай супольнасці. Сінадальная камісія звяртае ўвагу, што парафіяльным супольнасцям варта прысутнічаць у мас-медыя. Гэтая прысутнасць з'яўляецца для парафіяльнай супольнасці ключавой прыладай евангелізацыі і будаўніцтва зносін.
Яна дазваляе выйсці насустрач вернікам, дасягнуць маладога пакалення і аператыўна інфармаваць пра жыццё парафіі, становячыся натуральным працягам душпастырскай дзейнасці па-за сценамі касцёла. Сярод каштоўнасцяў, якія прыносіць правядзенне інфармацыйных каналаў праз парафію, наступныя: паспяховая і аператыўная камунікацыя, своечасовае інфармаванне пра змены ў парадку набажэнстваў, інтэнцыі, споведзі, пахаванні ці пілігрымкі. Зварот да маладых – гэта асноўная сфера функцыянавання моладзі, якая такім чынам можа лягчэй уключыцца ў жыццё касцёла. Сучасная евангелізацыя. Магчымасць паглыбіць фрагменты казанняў, сведчанні, разважанні над Божым словам ці здымкі з фармацыйных падзей. Актывізацыя супольнасці, развіццё адчування прыналежнасці і будаўніцтва зносін сярод парафіян, у тым ліку тых, якія не могуць удзельнічаць у імшах у святыні па фізічных прычынах ці з-за аддаленасці. У душпастырскай працы належыць як мага шырэй выкарыстоўваць сродкі, даступныя ў сферы мас-медыя і камунікацыі. Хоць тыя мас-медыя, якія вядомыя нам сёння, заўтра ўжо могуць змяніцца, аднак яны заўсёды могуць служыць справе евангелізацыі і асабістага хрысціянскага сведчання. Развіццё новых тэхналогій і ўвогуле увесь лічбавы свет становіцца вялікім багаццем для ўсіх людзей у цэлым і для чалавека як індывідуальнай істоты, а таксама з'яўляюцца штуршком да сустрэчы і дыялогу. Таксама яны даюць вялікі шанс вернікам, бо ніякі шлях не можа і не павінен быць закрыты для тых, хто ў імя Хрыста ўваскрослага стараецца ва ўсё большай ступені набліжацца да іншага чалавека. Таму новыя мас-медыя ствараюць найперш для святароў усё новыя і неабмежаваныя з душпастырскага пункту гледжання перспектывы, што захвочвае іх выкарыстоўваць паўсюдны маштаб касцёла у будаўніцтве вялікай і аўтэнтычнай супольнасці. Даваць у сённяшнім свеце сведчанне новага жыцця, якое нараджаецца са слухання Евангелія Езуса, спрадвечнага Сына, які прыйшоў, каб збавіць нас. Аднак нельга забываць, што крыніца паспяховасці служэння найперш Хрыстус, якога святар сустракае і слухае ў малітве, абвяшчае праз прапаведванне і сведчанне ўласнага жыцця, пазнае, любіць і цэлебруе ў сакраментах, перш за ўсё у найсвяцейшай Эўхарыстыі і сакраменце паяднання. Зноў заахвочваю вас, дарагія святары, мудра карыстацца гэтымі выключнымі магчымасцямі, якія дае сучасная камунікацыя. Няхай Пан зробіць вас уруплівымі вестунамі добрай навіны, таксама на новай агоры, якую стварылі сённяшнія сродкі камунікацыі. Гэты апошні сказ сказаў Бенедыкт XVI у сваім пасланні на 44-й сусветны дзень сродкаў масавай інфармацыі. Паўстаннем. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Тваё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Молімся, каб яно з радасцю магло ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціянаў яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысціцелю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле,
Святая Яна, молися за нас. Усе святые Божие, Молитесь за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал у свет Своего Сына, каб Ён отхилил от нас моц сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перенес у цудовное владарство Твоего святла. Покорно молим Тебе, каб Ты, вызволивший это дитя от першородного граху, учинил его святыней Твоей величи и местом пребывания Духа Святого, праз Христа, Пана нашего. Молимся, дорогие браты и сестры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Благословлены Ты, Боже, Ойче усемагутны, бо Ты стварыў ваду, якая ачышчае і падтрымлівае жыццё. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навеки. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навеки. Благословлены Ты, Боже, адзінародны Сын Езу Хрыста, бо з Твайго боку проліліся вада і кроў, каб са смерці і ў воскресення Твайго нарадзіўся касцёл. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навеки. Благословлены Ты, Боже, Духу Святы, бо Ты намасціў Хрыста, ахрышчанага ў вадзе Ярдану, каб усе мы былі ахрышчаныя ў Табе. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навеки. Праз таямніцу гэтай свячанай вады спашлі ласку духовнага адраджэння Тваёй слузе Яне, якую веры касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае праз Хрыста, Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захавана ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост ваше дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амин. Ці хочаце вы, каб Яна прыняла хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Всемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаная да яго народу, прабывала ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амин. Яна, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясе незабруджанай у жыццё вечнае. Амин. Пагладзіце белае адзенне, запаліце, калі ласка, свечку ад пасхала.
Бацькі і хросны разам возьміце за гэту свечку. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе, як дзіця святла і трываючы ў веры магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Sam przyrzekł Bogu przy chrzcie raz, dotrzymać pragnę szczerze, Kościoła słuchać w każdy czas i w świętej wytrwać wierze. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim życiu umierać pragnę. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim życiu umierać pragnę. W Kościele Twym jest ciałem krwią, Bóg pod osłoną chleba. Swym ciałem karmi duszę mą, by żyła w nim dla nieba. W to wierzyć zawsze mocno chcę, bo tego Kościół uczy mnie, w nim życiu umierać pragnę. W to wierzyć zawsze mocno chcę, bo tego Kościół uczy mnie, w nim życiu umierać pragnę. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Na cześć i chwałę swojego imienia, a także użytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże, Ty jedyną doskonałą ofiarę zastąpiłeś rozmaite ofiary starego prawa. Przyjmij ofiarę oddanych Ci sług i uświęć ją tak, jak pobłogosławiłeś dary Abla. Niech to, co każdy złożył na chwałę Twojego majestatu, posłuży wszystkim do zbawienia przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim W górę serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem, litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy. Przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami i archaniołami i wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę
razem z nimi wołając. Święty, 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 Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęte dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Nosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o nowo ochrzczonej, którą dziś przez chrzest została włączona do Twojego ludu, aby z wiarą i odwagą szła za Twoim Synem Jezusem Chrystusem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i omdasz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiluj się nad nami. Baranku Boży. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował. Do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba drodze nie ustali. Ty stał się Paną, wędrowcą przez ziemię, dla tych, co dotąd przy Tobie wytrwali. Panie dobry
Ty nas nazwałeś swymi przyjaciółmi, jeśli spełnimy, co nam przykazałeś. Cóż my bez Ciebie, Panie, uczynimy? Tyś naszym życiem i oczekiwaniem. Tyś za nas życie swe oddał na krzyżu, a w znaku chleba w świątyniach zostałeś i dla nas zawsze masz otwarte serce, bo Ty do końca nas umiłowałeś. Panie dobry jak chleb, Bądź uwielbiony od swego Kościoła, odejdź do końca nas umiłował, do końca nas dzięki, o Panie, składamy dzięki. O wszechmogący nasz Królu w niebie, Za to, że dałeś nam wiarę. dzięki, o Panie, składamy dzięki. O wszechmogący nasz Królu w niebie, Za to, że dałeś nam miłość. dzięki, o Panie, składamy dzięki. O wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam siebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. O wszechmogący nasz Królu w niebie. Ty nam przebaczasz grzechy. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. O wszechmogący nasz Królu w niebie. Ty nam przywracasz życie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. O wszechmogący nasz Królu w niebie.
za to, że jesteś z nami. O Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Tobie śpiewamy z radością. O Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała. Tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała. Tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała. Tak Jemu chwała i cześć. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przybądź z pomocą swojemu ludowi, który nakarmiłeś Najświętszym sakramentem. Spraw, aby porzucił dawne nalogi i prowadził nowe życie przez Chrystusa Pana naszego. Parafialne objawy. Na гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у сераду свята Святой Марыі Магдалены, у чацвер свята Святой Брыгіды, монахини, опекунки Европы, святая гадзіна з 23 гадзіны і да поўначы. Паважаныя, заўсёды ёсць гэтая святая гадзіна ў чацвер з 23 гадзіны да поўначы, кожны чацвер. Калі яе не будзе, то тады толькі будзе аб'ява. Так не будзем аб'яўляць, яна заўсёды ёсць. Запрашаем на гэтую малітву, на праслаўленне Бога з 23 гадзіны да поўначы, кожны чацвер. Калі будзе адменена, тады будзем гаварыць на аб'явах. У суботу будзем перажываць свята святога Якуба апостала. Это 25-й дзень месяца, таксама дзень жыцця. На святую імшу вечарам у 18:30 запрашаем усіх, хто прыняў духоўнае ўстанаўленне. Запрашаем таксама бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, і тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана аб павазе да зачатага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні дзяцей і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння свайго дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. У наступную нядзелю у сувязі з успамінам святога Хрыштафа адбудзецца благаслаўленне транспартных сродкаў і кіроўцаў пасля кожнай святой імшы. Таксама у нядзелю наступную адпуст святой Ганны у Палянах, адпустовая святая імша ў капліцы о 15 гадзіне. Таксама ў наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Гародніках о 14 гадзіне. Паважаныя, звяртаем увагу
што уборка могілак – гэта наш хрысціянскі абавязак і добры ўчынак міласэрнасці. Магілы і каля магілаў абавязаны прыбіраць сваякі, родныя, гэтае смецце, выдаляць пустазелле, фарбаваць агароджы, выносіць таксама за сабою мусор. Таму, калі ласка, зазірніце на магілы сваіх родных, каб зрабіць там парадак. Асабліва звярніце ўвагу на старыя могілкі. У выпадку немагчымасці асабістага прыезду гэтага учыніць гэты парадак асабіста, адказнасць за утрыманне магілы не здымаецца, але можна дэлегаваць сяброў, знаёмых, сваякоў або спецыялізаваныя рытуальныя службы, каб зрабіць там парадак. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашы парафіяне. Рэгіна Вішнеўская, 88 гадоў, Сергей Кандратович, 43 гады. Вечны адпачынак рач ім даць Пане. A światłość wiekuiste niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Даверым нова-распачаты тыдзень усю нашу парафію, новаахрышчаную Яну, яе бацькоў і хросных Маці Божай pod Twoją obronę. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednej, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddał. Дзякуй за супольную малітву. З верай прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. My chcemy Boga, Panno Święta, o usłysz naszych wołań głos. Miłości Bożej dźwigać pęta, to nasza chluba.